Третий год подряд в живописном месте города Ганцевич, в урочище Горки, собираются любители бардовской песни. Скажите, пожалуйста, чем вы угощаете гостей сегодняшнего фестиваля? В данный момент настойка для мужчин, для настоящих мужчин. А чем она полезна для мужчин? Потенцию повышает мужчинам. Ану, Фриевич, мы же на белорусской мове. Откажите, калі ласка, ну, інтэрнэт-тэлебачанне, якое сёння здымае відэарэпартаж пра фестываль бардаў. Вось, хацелася б дазнацца нам і нашым гледачам, што, чым вы на беларускай мове, падкажыце, чым вы зараблі? Чым частуеце? Сёння мы зарабляем грошы. Адкажыце, калі ласка, шмат зарабілі сёння вы грошы? Пока малавата, прыйдзецца вам прыняць удзел. А вот гэтыя прысмакі, адкажыце, калі ласка, ну гэта со сваіх прадуктаў, домашніх? Все натуральнае, все з нашого агарода, што чого не было в агародзе, сабралі ў лесе. Гэта без ГМО? Не, конечно, это ГМО. Натуральны прадукт. У нас ГМО. У нас все настоящее. Мы нават... Такого слова не трэба. Таких слов мы нават і не ведаем. Што вам? Нет, не. А адкажыце, калі ласка, гэта ўсё дорага, ці можна вось за сімвалічны план? Гэта ўсё не дорага на фоне нашых беларускіх цэн. Ну, сваё. Пашці за бясплатна. Яйкі хачу вам. Повторыць. О, видите? Адкажыце, калі ласка, вось вам падабаецца такога роду мерапрыемствы, і што б вы хацелі б, можа быць, сваё ўнесці ў гэтае мерапрыемства? Ну так мы ж уносім. Вось гэты наш падворак бабкі Мар'і, это такое вось добрае мерапрыемства для людзей, для гасцей, таму што ўсё сваімі рукамі зроблена, пачаставаць, усё выгадавана, і тая бульбачка, і тое сальца, і той мёд ад сваіх пчолак. Мы праводзім літаратурнае мерапрыемства, дзе чакаем таксама нашых ганцаўчан, таму што это свято, это наши литераторы, это песня на сцене, это любовь до родного слова. Откажите, калі ласка, вось ваша пляцоўка, бабка Мар'я, она уже у который год працуе, вось 3 гады на гэтаму фестывалю, а колькі гадоў уже вашай пляцоўкі, ці пользуецца на спросам сярод гасцей свята? Бабка Мар'я наша карыстаецца попытам, это пачалося яе жыццё у 2012 годзе, калі мы адзначалі юбілей Якуба Коласа, это пачалося ў Люсіна, гэта па яго творах, гэта ў яго была ў нашага Якуба Коласа бабка Мар'я, гэта ўсё пашло адтуль, гэта нашы травы, гэта лекавыя напоі, гэта наш чай смачны, гэта ад сурокаў, ад усяго, гэта пашло, гэта нам 4 годы, у наступным годзе ў нас будзе юбілей 5 гадоў нашым бабкам Мар'ям. А ці вы будзеце прымаць удзел у гэтым свяце наступным годзе? Мы прымаем удзел ва ўсіх святах, раёнах ні адно свята не абышлося без нашай бабкі Мар'і. А где тут баба Мария? Видите, какие мы скоро звание народного примарки. Самое главное, что молодые Марии. А я же без деда. Обовязково. В наступном годе 5 годов. А что бы вы хотели пожадать фестивалю его удельникам? Каб ён яшчэ не один год быў, радаваў нас, усіх людзей, а мы будзем рады сустракаць у нашага гасціннага такого стала. І мы будзем гатавацца, і добра, яшчэ лепш будзем гатавацца, каб больш гасцей да нас прыехала. І будзем вельмі, вельмі чакаць. З усёй Беларусі, не толькі з Беларусі. З усёй Беларусі, і хай госці, які прыязджаюць. Каб паболей грошай у карманах было, а то што-то не сільна жмуцца. Але будзем рады бачыць. Бабка Мар'я магла сваю гаспадарку пабачыць. А што ў вас ёсць такое, ну, для таго, каб, ну, ось у такую жару можна было трохі асвяжыцца, трохі быць бадзёрым? А з чаго гэты морс зроблены? Та мы ж клюкву з ёй мяшкамі цягаем, ужо не ведаеце. Гэта яшчэ прашлагодняй, але ўжо скоро пойдзем і ўже ў гэты. 27 числа мусіць ўже сезон. Як разрешыць государство, так і пойдзем. Нет, 27 адчыняюць сезон, і мы його пачнём. Але ж гэта прашлагодні морсік. Нам хаце для морса. Неправда. Мой мужик казав, ўже разведку хадзів, казав, што морса. Ну што, наліваем морса? Наліваем морсу. Наліваем морсу. Надзя, молодец. Зараз мы паспрабуем морс, сапраўдны напітак нашых палешукоў. Вось наш морс для форсу. Калі ласка. Памытыя яны проста вадзічка. Вельмі смачна. Я думаю, што пажадана кожнаму паспрабаваць гэты сапраўдны паляшуцкі напітак, які, ну, бадзёрыць і наталяе смагу. Ой.
Ну і вам дякую за високу відзнаку нашого Морсу для Форсу. Дякую вам за те, що ви є такі. Будемо старатися. Всього вам доброго. Підходьте до нас. Будемо старатися. Надя Налі, оператор. Оператор. Итак, сейчас мы с вами попробуем узнать секреты кухни наших рыболовов. Они готовят настоящую уху, говорят барды о том, что здесь, ну, самая неповторимая и самая вкусная уха в Республике Беларусь. Мы сейчас узнаем рецепт нашей ухи.